Пасля таго Ісус пайшоў за мора Галілейскае або Тыберыядскае. І ішоў за ім вялікі натоўп людзей, бо бачылі знакі, якія ўчыніў ён над тымі, што былі немачныя. Затым Ісус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі. І была блізка Пасха, святочны дзень юдэйскі. Калі Ісус падняў вочы і ўбачыў, што вялікае мноства людзей прыйшло да яго, кажа Піліпу: «Дзе купім хлеба, каб маглі яны пад'есці?» А казаў ён гэта, каб выпрабаваць іх, бо сам ведаў, што меў зрабіць. Адказаў яму Піліп: «200 дынараў не хопіць на хлеб для іх, каб кожны з іх атрымаў хоць крыху». Кажа яму адзін з вучняў яго, Андрэй, брат Сімона Пётры: «Ёсць тут адзін юнак, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы, але што гэта на такое мноства?» Сказаў Ісус: «Загадайце людзям узлегчы». А было на тым месцы многа травы, і вось узлегла мужчын каля 5000. Тады Ісус узяў хлябы і, склаўшы падзяку, раздаў вучням, а вучні тым, якія ўзляглі, падобна і рыбы, колькі хто хацеў. А калі наеліся, кажа вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб не змарнаваліся». Дык сабралі кавалкі з 5 хлябоў ячменных і напоўнілі 12 кашоў тым, што пакінулі тыя, што елі. Людзі ж тыя, калі ўбачылі, што ўчыніў ён знак, казалі: «Сапраўды гэта прарок, які прыйшоў у свет». А Ісус, калі даведаўся, што меліся прыйсці, каб узяць яго і ўчыніць яго царом, адышоў сам адзін на гару. А калі звечарэла, вучні яго спусціліся да мора і, увайшоўшы ў лодку, паплылі праз мора ў Кафарнаум. І ўжо сцямнела, а Ісус не прыходзіў да іх. А мора пачало хвалявацца, бо дзьмуў моцны вецер. Калі адплылі за 25 або і 30 стадый, убачылі Ісуса, які ішоў па моры і падыходзіў да лодкі, і спалохаліся. Але Ісус кажа ім: «Гэта я, не бойцеся». І хацелі ўзяць яго ў лодку, а лодка зараз жа прыстала да берага, да якога яны плылі. Назаўтра народ, які застаўся за морам, заўважыў, што не было там другой лодкі, толькі адна, ды што Ісус не ўвайшоў у лодку са сваімі вучнямі, але вучні яго адплылі самі. Тады прыплылі іншыя лодкі з Тыберыяды да месца, дзе елі хлеб, над якім Господ складаў падзяку. Калі затым народ убачыў, што там няма Ісуса, а не вучняў яго, дык селі ў лодкі і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Ісуса. І калі знайшлі яго за морам, сказалі яму: «Рабі, калі ты сюды прыйшоў?» Адказаў ім Ісус і сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што вы бачылі знакі, але таму, што вы елі хлеб і наеліся. Рубцеся не пра ежу, якая прападае,
але пра ежу, якая трывае ў жыццё вечнае, якое дасць вам Сын чалавечы, бо на ім паставіў пячатку Айцец Бог. Сказалі тады яму: «Што маем рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Адказаў Ісус і сказаў ім: «Гэта справа Божая, каб верылі ў таго, каго Ён паслаў». Тады сказалі яму: «Дык што за знак учыніш, каб мы ўбачылі і паверылі табе? Што зробіш? Бацькі нашыя елі манну ў пустыні, як напісана, хлеб нябесны даў ім». Сказаў тады ім Ісус: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не Майсей даў вам хлеб з неба, але Айцец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божий ёсць той, які з неба сышоў і дае жыццё свету». Затым сказалі яму: «Господзе, давай нам заўсёды гэтага хлеба». Сказаў ім Ісус: «Я хлеб жыцця. Хто прыходзіць да мяне, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не засмагне. Але я сказаў вам, што і ўбачылі мяне, і не верыце. Усё, што дае мне Айцец, да мяне прыйдзе, і таго, хто да мяне прыходзіць, не праганю проч. Бо я сышоў з неба не каб сваю волю чыніць, але волю таго, хто мяне паслаў. А воля таго, які мяне паслаў, у тым, каб я нічога не страціў з таго, што ён мне даў, але ўваскрасіў гэта ў апошні дзень. Гэта воля Айца майго, каб кожны, хто глядзіць на Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае, і я Яго ўваскрашу ў апошні дзень». Дык наракалі юдэі на яго, што ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба». Ды казалі: «Ці ж гэта не Ісус, сын Язэпа, якога бацьку і маці ведаем? Як жа ён кажа цяпер: я сышоў з неба?» Адказаў Ісус і сказаў ім: «Не наракайце між сабою. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі яго не пацягне Айцец, які мяне паслаў. І я яго ўваскрашу ў апошні дзень. Напісана ў прарокаў: і будуць усе вучнямі Господа. Кожны, хто пачуў ад Айца і навучыўся, прыходзіць да мяне. І не таму, што нехта ўбачыў Айца, акрамя таго, хто ад Бога, ён убачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я хлеб жыцця. Бацькі вашыя елі манну ў пустыні і паўміралі. А гэта хлеб, які з неба сыходзіць. Так што, калі хто з вас будзе есці яго, не памрэ. Я хлеб жывы, які з неба сышоў. Калі хто будзе есці гэты хлеб, жыць будзе вечна. А хлеб, які я дам, ёсць цела маё, якое я аддам за жыццё свету». Дык спрачаліся юдэі між сабою, кажучы: «Як жа ён можа нам даць цела сваё на з'ядзенне?» Сказаў затым ім Ісус: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі вы не будзеце есці цела Сына Чалавечага, ды не будзеце піць крыві Яго, не будзеце мець жыцця ў сабе саміх. Хто есць цела маё і п'е кроў маю, мае жыццё вечнае, і я яго ўваскрашу ў апошні дзень. Бо цела маё ёсць сапраўдная ежа, а кроў мая ёсць сапраўднае пітво. Хто есць цела маё, ды п'е кроў маю, ува мне застаецца, а я ў ім. Як мяне паслаў жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, той будзе жыць мною. Гэты хлеб, які з неба сышоў, не такі. Бацькі вашыя елі манну і паўміралі. Хто есць гэты хлеб, будзе жыць вечна». Гэта сказаў, навучаючы ў сінагозе ў Кафарнауме. Дык многія з вучняў яго, чуючы гэта, сказалі: «Жорсткае гэта слова. Хто яго слухаць можа?»
А Ісус, ведаючы сам у сабе, што наракалі на гэта вучні яго, сказаў ім: «Гэта вас горшыць? А што ж будзе, калі ўбачыце Сына Чалавечага, які ўзыходзіць туды, дзе перш быў? Дух ёсць той, хто ажыўляе. Цела ж нічым не дапаможа. Словы, якія я вам сказаў, ёсць дух і жыццё. Аднак ёсць між вамі такія, што не вераць». Бо ведаў Ісус ад пачатку, хто тыя, якія не вераць, і хто той, які яго выдасць. І казаў: «Дзеля таго і сказаў вам, ніхто не можа прыйсці да мяне, калі яму не дадзена будзе айцом маім». Адгэтуль многія вучні яго вярнуліся назад, ды ўжо з ім не хадзілі. І сказаў Ісус 12: «Ці і вы маніцёся пакінуць мяне?» Адказаў яму Сімон Пётра: «Господзе, да каго ж мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага. Мы ж уверылі і спазналі, што ты Христос, Сын Бога жывога». Адказаў ім Ісус: «Ці не 12 вас я выбраў, а адзін з вас – д'ябал». А гаварыў пра Юду Сімонавага Іскарыёта, бо ён меўся яго выдаць, хоць быў адным з 12.